Еврорадио. Навіны наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках, Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мы працягваем абмяркоўваць нечаканую змену кіраўніцтва ўраду, якую кіраўнік Беларусі здзейсніў і абвесціў нам у суботу, выходны дзень для нас, ну, але працоўны дзень для ўсяго астатняга чынавенства вышэйшага. Мы абмяркоўваем з маім чарговым госцем ужо другі раз запар цягам, вот, можна сказаць, некалькіх дзён. Добрая традыцыя. Да, будзе добрая традыцыя. Эканаміст Ярослав Романчук. Ярослав, прызначылі Румаса, Сергея Румаса прэм'ер-міністрам Беларусі. Кажуць, Румас – гэта рыначнік. Але што за рыначнік Румас? Вот чым рыначнік Романчук адрозніваецца ад рыначніка Румаса? Румас – гэта чалавек, які належыць да улады, ён да вертыкалі, быў на пасадзе намесніка банку, быў таксама віцэ-прэм'ерам. Ён, ведаеце, чалавек, які больш-менш можа складваць 2+2, альбо казаць, што А плюс Б у параўнанні з тымі, хто зышоў за адстаўку, ўжо рыначнік. Але, безумоўна, калі рыначнік – гэта не той чалавек, які там можа сказаць альбо зрабіць добры бізнес-план, падлічыць яго, маніпуляваць альбо там выкарыстоўваць нейкія тэрміны. Чалавек, які трэба, каб ён альбо напісаў кніжкі, альбо напісаў нейкія працы, альбо вось на сваімі чынамі даказаў, што ён разумее, што такое добравольны абмен таварамі, паслугамі, грашыма. Ён разумее, што ён менавіта сваёй дзейнасцю прапаноўваў такія рэчы. І ён альбо бы паслухала бы, альбо не. Але тое, што робіць Румас, гэта такі, я бы казаў, антыкрызісны менеджер, які выкарыстоўвае дзяржаўныя рэсурсы, дзяржаўны апарат і палітычную волю ў гэтым сэнсе Лукашенка для таго, каб зноў давесці яго план да нейкай рэалізацыі. У гэтым Лукашенка казаў, ён для таго, каб ламаць сістэму, ён для таго, каб гэту сістэму не дапусціць да эрозіі. Таму Румас тут з'яўляецца тым чалавекам, які павінен быў быць, калі яго прызначылі на банк развіцця. Нагадаю, што банк развіцця павінен быў быць структурай, якая павінна была бы забраць з усіх банкаў таксічныя актывы, кіраваць інвестыцыйнымі праграмамі і даказаць, што ён гэта добра робіць. На самой справе апынулася, што гэта ніякі не там банк, які кіруе таксічнымі актывамі. Гэта структура, якая атрымлівае трыльёны рублёў, там, мільярды рублёў па-новаму на нейкія свае праекты, які быў там 3 гады запар з самым прыбытковым банкам з аднаго пункту гледжання, таму што ён не банк, банк не банк. Вось такі. І Румас, безумоўна, структура стваралася пад яго пры лабяванні такого чалавека, як Міхейл Мясніковіч, як тоже Сямашка, усе тыя людзі, якія зышлі. Таму гэта такая больш маладая рэінкарнацыя той номенклатурнай часткі, якая кіравала краінай ужо шмат гадоў. Мне просто вот цікава, банк не банк. Вот Румас, які як банкір, ну нібыта, атрымліваў дзяржаўныя грошы для того, каб іх падзяліць там паміж кімсьці. Вот так ён такі і рыначнік, як і банкір. Ну таму я кажу, што нельга назваць Румаса ні рыначнікам, тым больш лібералам, як ёсць такі саблазн. Таму што, напрыклад, той жа Кабякоў. Ну Кабякоў ва ўлады ўжо больш за 18 гадоў. Першае сваё прызначэнне віцэ-прэм'ера атрымаў у 2000 годзе. 2000 годзе. І вось тое, што яго адставілі, значыць, што толькі вось гэта кагорта з тых людзей, якія былі пры Лукашэнцы яшчэ з самого пачатку, таму што 2000 год гэта па сутнасці самы пачатак, таму што ён да гэтага быў кіраўніком дзяржаўнага кантролю. Я не магу назваць аніводнага праекта, які быў вельмі паспяховым у выкананні таго жа Кабякова. Румас таксама. Ну, кіраваў ён банкам дзяржаўным, размяркоўваў грошы. Ці стала гэта АПК больш канкурэнтаздольным? Сумнеўна. Зноў Федэрацыя футбола. Ці стаў нам футбол моцным? Не. Банк развіцця, далі яму гэтыя дрэваперапрацоўчыя камбінаты для таго, каб ён выцягнуў з багна. Але дзе ён сказаў нейкім паседжаннем, як і публікацыі, што, ведаеце, тая мадэль выканання дзяржаўных праграмаў, калі вы даеце грошы падаткаплацельшчыкаў у нейкія праекты, якімі кіруюць чыноўнікі, гэта дрэнная мадэль, мы не будзем гэтага выкарыстоўваць. Так, ён зноў прабіў льготы, прабіў нейкія там прэферэнцыі для гэтых перапрацоўчых дэрапрапоўчых камбінатаў, але гэта зноў, гэта не
спосаб кіравання актывамі пры дапамозе зноў грошаў і рэсурсаў дзяржавы. А дзе ж іншыя грошы, дзе інвестары, дзе прыватная ініцыятыва, дзе тыя новыя крыніцы ўзросту, якія павінны быць, каб Лукашенко выканаць стратэгію Лукашенко там $100 мільярдаў ВУП в 2025 годзе. Гэтага няма. Я не чуў зноў ні ад Румаса, ні ад, напрыклад, нейкага аналітычнай структуры банка развіцця, што менавіта гэтым шляхам трэба кіравацца. Добра, калі сам спадар Румас скажа, добра, мы не будзем там 300-400 прадпрыемстваў прамысловых, якія цягнулі грошы на працягу 20 гадоў, мы больш ім грошы даваць не будзем. Але што з ім рабіць? Некае там траставае кіраванне дадуць, альбо зноў прыцягнуць да нейкага холдынгу, альбо зноў дадуць у агенцтва да кіравання там крызіснымі актывамі дзяржаўнымі. Зноў гэта агенцтва, якое было створана, нічога оно не зрабіла. Такім чынам, больш гэта ён чыноўнік, ён больш адказны, больш такі яшчэ давер мае, крэдыт даверу, чым былі тыя, якія зайшлі. Але зноў, калі мы паглядзім, як ён будзе се паводзіць у канкрэтных пытаннях. Вось там верасні, кастрычніку пачынаецца абмеркаванне актыўнае бюджэту. Як ён будзе ставіцца да фінансавання дзяржаўных праграмаў? Як ён будзе ставіцца да прапановаў бізнес-супольнасці ў межах нацыянальнай платформы бізнесу? Як ён будзе ставіцца да прапановаў прапановаў Рады па развіццю прадпрымальніцтва, якая вельмі там яскрава і канкрэтна казала наконт там таможні нашай, наконт падаткавай сістэмы. Зноў, працоўная група па падаткаваму кодексу працуе, і зноў пункт гледжання независимых экспертаў з бізнес-супольнасці адназначна трэба паніжаць налоговы ціск. Які будзе пункт гледжання Румаса да гэтага пытання? Таму што Міністэрства фінансаў, Міністэрства падаткаў кажа, мы гэтага рабіць не будзем. І вось гэтае пытанне, і як ён будзе галасаваць, як ён будзе выказвацца, і будзем казаць, што альбо ён рыначнік, ліберал, прагматык, чалавек, які будзе выконваць гэтыя рэчы, альбо будзе проста ператварацца паступова ў Кабякова 2.0. Дарэчы, знялі з языка толькі што, вот я читаю, што кіраўніца адміністрацыі прэзідэнта прадстаўляла Румаса савету, апарату Савета міністраў, і ён там ужо, как бы так сказать, сваёй праграмнай прамове сказаў, не варта чакаць нейкай рэвізіі прынятых ужо праграмных дакументаў альбо рэвалюцыйных разваротаў. Атрымліваецца, сапраўды, Кабякоў 2.0 прыйшоў, і ўсё. Не, ведаеце, у дакументах, якія мы сёння кіруемся, шмат чаго, што вельмі добрага, што Лукашенко сам казаў. Напрыклад, радыкальна зменшыць функцыі органаў дзяржаўнага кіравання. Супер! Дзе гэты спіс, я казаў, запытаў Міністэрства эканомікі, колькі функцый выконвае беларускі урад, дзяржава. У Расіі там 7,5 тысяч, у Украіне там 7300, а колькі ў Беларусі? Няма адказу. Добра, потым Лукашенко кажа, трэба ліквідаваць канфлікт інтарэсаў в органах дзяржаўнага кіравання. Як ставіцца спадар Румас, яго ўрад да таго, каб зліквідаваць дзяржаўныя камерцыйныя структуры, якія панарабілі кожнае міністэрства ведомства? Канкрэтная рэч. Напрыклад, цяпер скандал з гэтым з Мінскам, з гарвыканкамам. Зноў, гэта вось карупцыя, якая ёсць, там 2-3 чалавекі сядзіць уже ў гэтым наглядзе. Чаму, напрыклад, не зрабіць, прыватызаваць гэтую сетку гандлёвую, якая належыць да дзяржвыканкама? Канкрэтныя рэчы. Няма нават з таго, што Лукашенко казаў, альбо, напрыклад, дэкрэт номер 7. Каб ён запрацаваў, там трэба, як мне казалі, трэба внесці змены ў 35 актаў нарматыўных актаў. Ну так чаму ён такі, які павінны быў быць, вось прынялі і палёгка наступіла? Няма палёгкі, таму што бюракратыя зноў гэта ўсё блякуе. І Румас, які ведае добра, як дзяржаўны апарат працуе, як дзяржаўныя прадпрыемства імітуюць нейкую інавацыйную дзейнасць, там экспарт-арыентаванасць, ён павінен выкарыставаць свой досвед для таго, каб пашырыць сферу рынкавых адносін, а не дзяржава проста быццам лепш будзе размяркоўваць гэтыя грошы. Мы перервемся на невеличкую паузу. Зараз короткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Мой гость, эканаміст Ярослаў Романчук. З вами працуе Зміцер Лукашук у студыі, і мы абмяркоўваем, ці варта чакаць нечага карыснага ад Румаса і яго новай каманды для шараговых беларусаў, так для эканомікі Беларусі ўвогуле. Не адыходзьце далёка.
все одно. Ты у им один. Тебе и рвем на все боки. Дарма стискаешь кулаки. Все забыл, ты все отдал за бруд и пыл, себе продал. Неполный, невеглый, жил, что... Еврорадио. Новины наша справа. Пры мікрафоне Роман Устінаў, каротка пра асноўныя падзеі. Палата прадстаўнікоў яшчэ не прызначыла пасяджэння па новым прэм'ер-міністры. Пра гэта Еўрарадыё паведамілі ў прэс-службе парламента. Дэпутаты на працягу 2 тыдняў павінны даць згоду на прызначэнне прэм'ерам Сергея Румаса. Нагадаем, 48-гадовы Румас, кіраўнік банка развіцця, быў прызначаны прэм'ер-міністрам 18 жніўня. Ён паабяцаў, што рэвалюцыйных разваротаў не будзе. Аршанскі інструментальны завод атрымаў амаль 48 мільёнаў рублёў. На гэтыя грошы закупяць новае абсталяванне. Пра гэта паведаміў новы старшыня Аршанскага райвыканкама Ігар Ісачэнка. 13 жніўня падчас наведвання завода Александр Лукашенко абурыўся, у якіх умовах працуюць там людзі. Лукашенко загадаў навесці парадак на заводзе. Па выніках візіту быў заменены кіраўнік раёна. Пасаду згубілі 2 міністры. Ісачэнка кажа, што будзе закупленае не толькі айчыннае абсталяванне, але і імпартнае, якому няма аналагаў у Беларусі. На хутары Шаблі ў Валожынскім раёне ўначы з 16 на 17 жніўня адбыўся пажар. За 20 хвілін згарэў драўляны будынак, які выконваў функцыю бара і дыскатэкі. На ім была шыльда «Бар Малако». Гаспадар хутара Уладзімір Шаблінскі не выключае, што быў падпал. Паводле яго слоў, дом уцалеў цудам, паколькі своечасова прыехалі пажарныя. На хутары Шаблі, дзе праходзяць канцэрты і музычныя імпрэзы, пажар адбываецца не ўпершыню. Летам 2013-го хутар згарэў і спатрэбілася некалькі гадоў, каб яго аднавіць. Абаронца Дзеніс Палякоў вярнуўся ў БТМ. Сёлета ён выступаў за кіпрскі АПЛ, які стаў чэмпіёнам краіны. Залаты медаль атрымаў і беларус. Пасля перастановак у трэнерскім штабе АПЛ кантракт з футбалістам скасавалі. Роман Устінаў, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еврорадио. Новины наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. У мяне ў гасцях сёння эканаміст Яраслаў Романчук. І мы абмяркоўваем, чаго варта чакаць ад новапрызначанага кіраўніцтва ўраду. Спадар Яраслаў, некаторыя эксперты кажуць, што, маўляў, Сергей Румас не пайшоў бы на гэтую пасаду, калі б не выбіў для сябе нейкія там паўнамоцтвы. Ну, мы ведаем, што у нас там чыноўнікі робяць толькі тое, што ім загадаў той, каго мы зараз называць не будзем. Вот і не далей, не болей таго. Як вы думаеце, ці выбіваў Румас сабе нейкія там дадатковыя паўнамоцтвы для нейкай свабоды дзеянняў, ці ўзяў, што далі? На 100% я ўпэўнены, што Румас не меў магчымасці і жадання выбіваць нейкіх паўнамоцтваў, таму што няма такого статусу. Чалавек, які кіраваў банкам развіцця, структура, якая была створана пад яго, з нейкім
нейкім там мандатам. Ён там рабіў шмат чаго, што ён лічыць добрым. І гэта як салдат у арміі альбо там палкоўнік у арміі. Ён не можа там прызначыць, прыйшоў яго там міністр абароны і кажа: слухай, вось твоя новая пасада, ідзі. Ён кажа: слухайте, я пайду, але зрабіце мне гэта там баракі збудуйце. Не, ён не рабіў, але зноў я нагадаю, што шмат чаго таго, што можна рабіць з мандатам Рады міністраў, Кабякоў не рабіў, таму што ён баяўся супрацьстаўлення. Ён чалавек якісь, вось два будуць там процілеглыя пункты гледжання. І адзін за нейкую там тое, што трэба, напрыклад, адмяніць там, напрыклад, таможенны перагляд цаны тавара, за гэта будуць там частка ўраду, бізнес, незалежныя эксперты, з другога пункту гледжання будзе нейкая там сілавыя структуры. І чалавек, які не можа прыняць рашэнне і вырашыцца: добра, сілавыя структуры там альбо там таможня, вы не маеце рацыі, наше рашэнне такое. Гэта не супярэчыць там праграму альбо там вартасцям Лукашэнка. Гэта просто тое, што з'яўляецца спосабам там некага там здравага змыслу, як кажуцца, у нашай сэнсу, у нашай эканоміцы. Альбо там па падаткам. Ну, няма гістарычнага прэцэдэнту, каб краіна, якая размяркоўвае праз бюджэт амаль 50% ВУП, расла тэмпамі там 5-8%, як таго патрабуе Лукашенко. І трэба проста даказаць на фактах, на гістарычных прыкладах, што гэта немагчыма, таму што няма якаснага кіравання інвестыцыйнымі там праектамі, а калі зноў намінальныя заробкі растуць на 19%, а выдайнасць працы на 5%, відавочна гэта праяданне будучыні. І Лукашенко гэта, ён мае чуйку. Калі Друмас дадасць да гэтага нейкую навуковую там аналітычную падставу і будзе рабіць тое, каб ператварыць дзяржаўны сектар не ў такі таксічны актыў, а зменшыць нават яго памер, то гэта будзе добра. Гэта будзе там паслядоўнае, паступовае там развіццё, і можа быць там Лукашенко там нейкімі там дробнымі крокамі там гэтымі пераканаецца, што прыватны сектар гэта не такі ж страшэнны д'ябал. Тым больш ён не раз казаў, што я не супраць прыватнай уласнасці. Я не супраць прыватызацыі. Я магу прадставіць спадару Румасу і канцэпцыю рэфармавання ўраду, функцыяналу, і праект закона прыватызацыі, і праект інавацыйнай бюджэтна-падаткавай сістэмы, ўсё тое, каб патрэбна, каб урад зрабіў сваю справу. Так што быў бы дыялог, і вось калі Румас будзе чалавекам, які будзе ініцыяваць больш шырэйшы дзяржаўна-навуковы дыялог, гэта будзе, безумоўна, яго вельмі добры такі атут, чыннік. У меня такое адчуванне, што вот вы спадзяецеся, што вот асабіста вы будете прыцягнутыя да гэтага дыялога ў якасці эксперта. Ёсць ней напрацоўкі, і калі ў краіне ёсць дыялог, вельмі добра. Маі калегі, напрыклад, тоже Леонід Фёдорович Заіка, ён быў дарадцам урада напрыканцы 90-х гадоў, таксама гэта добры фармат быў. Таксама ёсць рабочая група, але зноў рабочая група трэба, я тоже таксама рада па развіццю прадпрымальніцтва. Трэба, каб яна працавала. Лукашенко не прызначыў яшчэ адзін орган, калі кажа: ой, які добры Александр Григорьевич, які добра прэзідэнцкая ўлада, ўсё вы добра робіце. Неабходна крытычнасць падыходаў. І зноў, калі Лукашенко прызнае, што ёсць людзі, якія не пагаджаюцца там з маім светапоглядам, але і людзі, якія могуць добра зрабіць для краіны, а ён таксама былі часы, калі ён быў супраць Румаса на пасадзе віцэ-прэм'ера, то ён разумее, што зноў не той чалавек добры, які там глядзіць у рот, ачка вцірае, як кажуць, там займаецца толькі тым, што цісне на добрыя гузікі там гэтыя, а той, які мае бачанне, робіць стаўку на навуку, разумее тэндэнцыю у светавой эканоміцы, разумее, чаго чакаць, напрыклад, расійскага крызісу. Вось такія людзі патрэбны ва ўрадзе і в аналітычным забеспячэнні нашай краіны. А як вы думаеце, вот былы ўжо цяпер кіраўнік Белнафтахіма здолее неяк па-новаму паставіць дыялог ці гандар з Расіяй наконт нафта, там, прадуктаў газа? Справа ў тым, што гэты дыялог фарміруецца не праз тым чалавекам, які там непасрэдна ўдзельнічае, там не Белнафтахіма, Міністэрствам энергетыкі. Гэта тое, што робіць толькі Лукашенко ў рэжыме дыялогу з Пуціным, з Медведзевым, з Газпрамам альбо з
Роснафтай. І калі вось на гэтым узроўні будуць вырашаны пытанні, тады я думаю, што просто тэхнічна чалавек, які там працаваў у Белнафтахімі, ён здолее тэхнічна абмеркаваць альбо там прапісаць нейкія дэталі. Але зноў ні адзін чалавек на сённяшнім этапе не здолее вырашыць гэтае пытанне, таму што яно носіць безумоўна палітычны характар. Тое, што мы раней абвінавачвалі Сямашку за тое, што ён там не змог дамовіцца, не змог выбіць там слезу з камня і гэтак далей, то гэта, в прынцыпе, не Сямашкі віна, атрымліваецца так вот такая сітуацыя. Сямашкі віна была ў тым, што ён за 20 гадоў не зрабіў нічога для таго, каб зрабіць рэформу энергетычнай сістэмы. Што ён, памятаеш гэты канфлікт, калі ён у аднастароннім баку пажалі плаціць там за газ там $80, а не там толькі сколі было написано в контракце. Што ён чалавек, які робіць інвестыцыйныя, прабівае інвестыцыйныя рашэнні, якія не маюць аніякага там бізнес-пляну, пляну продажы, як, напрыклад, з БелАЭС цяпер вот мы ўліплі на $10 мільярдаў, а можа нават больш. Мы ўліплі з мадэрнізацыйнымі праграмамі. Вось все гэта на вось совесці, як кажуць, Сямашкі і той групы людзей, якія вось і былі заўзятарамі альбо з часткай дружыны Лукашенка з самага пачатку. Таму што цяпер застаўся хто яшчэ? Мясніковіч застаўся яшчэ, якога трэба таксама зноў адправіць там некім паслом у Расію не едзе. Застаўся яшчэ русы, ну, таму што АПК такі сектар, які там ніхто гэты колхоз-сахоз не пойдзе, а ён там уже прызвычаіўся. Андрэйченка застаўся. Я думаю, што вось калі адставілі Кабякова, то гэта, па сутнасці, за 2 гады Лукашенко пазбавіцца тых людзей, з якімі яшчэ быў пачынаў. Я думаю, што гэты бы шанец будзе для новых людзей, для новай каманды. Ну вот адзначаюць, што, дарэчы, вот вы сказалі, што умееш скласці 2+2, так ты ўжо, можна сказаць, рыначнік. Так вот, блогер-рыначнік Віктор Малішэўскі падлічыў, што на 26 гадоў новы міністр эканомікі маладзейшы за папярэдніка. Вогуле каманда маладая. І што? Вот што чакаць ад таго, што маладая яна, памаладзела яна ці пасталела, вот будзе толк які? З майго пункту гледжання, вось тое, сколькі гадоў, гэта не мае значэння, таму што я бачу людзей, якія ў 25-30 гадоў такія ж дагматы, такія ж камуністы, бальшавікі непрабіваемыя, як і зноў бачу там 60-65 гадоў чалавека з гэтым розумам, які навуковец, і з ім значна прыемней размаўляць, ніж там з якім маладым. Новы міністр эканомікі, ён мае вельмі важнае значэнне ў пункту гледжання распрацоўкі стратэгіі. Калі выходзіў публічна былы міністр эканомікі і казаў, у меня 1742 праекты ёсць, якія давядуць краіну там до $100 мільярдаў в УП, а потым, як аказалася, гэта просто было такі мара такая, ну, міністр эканомікі павінен працаваць у навуковым полі больш сцісла, чым просто быць нейкім там ідэолагам адміністрацыі прэзідэнта. Таму новы чалавек, зноў, ёсць шмат розных распрацовак. Та ж Міністэрства эканомікі куруе распрацоўку стратэгіі развіцця прадпрымальніцтва. Я таксама сябра гэтай рабочай групы. І паглядзім, як ён будзе выкарыстоўваць зноў інтэлектуальны навуковы патэнцыял нашай краіны. Ён, разумее, там, зноў не чытаў, не пісаў там кніжак, не рабіў нейкія там дысертацыі для таго, каб казаць, што ён нейкае імя ў эканамічнай тэорыі, эканамічнай практыцы. Але зноў ёсць патэнцыял тых людзей, на якіх трэба вось палягацца. Ёсць там рабочая група па стратэгіі развіцця, ёсць рабочая група па рэалізацыі платформы нацыянальнага бізнесу. Там 104 прапановы. Калі Міністэрства эканомікі, вось новы міністр, захоча зразумець бізнес, захоча разумець, як зрабіць прывабны інвестыцыйны клімат і прыцягнуць, зрабіць мадэрнізацыю, вось, ёсць дакументы ўжо распрацаваныя, тым больш гэта традыцыя цягнецца ўжо 12 гадоў. Бяры, абмяркоўвай, спрачайся і рабі прапановы для ўрада. Вось гэта функцыя міністра эканомікі, а не функцыя міністра эканомікі зрабіць нейкі бюджэт. Першае пытанне, якое проста вось з'яўляецца чыннікам некампетэнцыі і непрафесіяналізма, калі Міністэрства эканомікі пачынае бюджэт альбо планаваць наступны год з таго, якая будзе цана на нафту. Вот калі толькі гэта пытанне гучыць, трэба зноў гэтага міністра валіць альбо ад яго пазбавіцца, таму што гэта не кампетэнцыя і не прафесійна. Вы, кажучы пра тое, вот што можна чакаць ад Румаса, там казалі, што вот паглядзім, як ён зробіць гэта, як ён праявіць сваю пазіцыю па гэтым, вот
такія высокія такія палітычныя эканамічныя Не высокие, матэрыі. это зусім конкретные рэчы там по мытах, по податках, по там и льготах, по фінансаванні дзяржаўных праграм. Можа там зрабіць там 20-30 конкретных гэтых таких праектаў. І вось кажу там Румас, калі ты так зробіш, тады будзеш ты нармалёвым там рыначнікам, прагматыкам, патрыётам. Калі інакш зробіш, будзеш працаваць на Расію. Альбо на кляны, альбо лабістаў у нашай краіне. Я да чаго гэта сказаў, што вот тут на гэтым крэсле перад вами сядзеў Андрэй Дмітрыеў, які таксама разважаў на тэму, чаго чакаць ад Дмітрыева, і ён сказаў, што гэта будзе бачна Ад Румаса, не ад Румаса будзе бачна, ну Дмітрыеў сказаў, што чакаць ад Румаса, будзе бачна па тым, як Румас паставіцца да рамонту даху на Аршанскім заводзе. Калі ён паедзе туды на суботнік, адрамантуе, потым Лукашенку прывядзе за ручку, скажа, паглядзі, як прыгожа, это адно. А калі ён Лукашенку прывядзе і скажа, ад гэтага прадпрыемства толку ўсё адно ніякага не будзе, рамантуй там крышу ці не, ці там завозь туды станкі з суседняга завода, ўсё адно нічога не будзе. Вот тады і паглядзім. Вот як вы думаеце, такі прагматычны параўнанне можна будзе бачыць? Калі Румас пачне ездзіць на прадпрыемствы, як гэта робіць Лукашенко, гэта будзе прыклад таго, як не трэба рабіць, і трэба просто здымаць будзе Румас адразу. Таму што і не прыбіральні, там, і не там нейкія там абсталяванні, гэта сцены. Ввогуле прэм'ер-міністр гэта стратэгія, гэта тэорыя, гэта тое, як каардынаваць дзейнасць урада розных там выканкамаў. Гэта тое, каб паказаць, сёння беларуская эканоміка варта там 60 мільярдаў даляраў, калі мы зробім такія рэформы, яна будзе варта там 150 мільярдаў даляраў актывы нашай краіны. Вось. І тут я не бачу ніякага сэнсу едзець там каровам залыткі цягаць, альбо там дах рамантаваць, альбо там на нейкія там дажынкі. Гэта функцыя зусім іншых людзей. Прыбіральні выносіць мышэй з прэзерватывамі. Таму калі гэта толькі робіць, гэта ведае, значыць, што чалавек згубіў арыентацыю, ён не разумее, што значыць пасада прэм'ер-міністра, і ён не можа патлумачыць, чаму гэта не трэба рабіць менавіта прэм'ер-міністру. Таму спадар Румас, я спадзяюся, не будзе ездзіць на гэтыя прадпрыемствы, ён будзе займацца менавіта стратэгіяй, ён будзе займацца тым, што даўно назрэла і што зноў патрабаваў Лукашэнкі. Калі ёсць вельмі добры загад сёння, ёсць 100 мільярдаў даляраў. Як размаўляю з чыноўнікамі, яны кажуць, ці можна, я іх пытаю, з сённяшняй структурай эканомікі зрабіць ВУП, валовы ўнутраны прадукт, 100 мільярдаў даляраў. Яны кажуць, не. Чаму, напрыклад, вы тады супярэчыце или не робіце тыя рэчы, якія бы нават рэгуляторныя кошты на падаткавую гэту цяжар не знізілі і не высвабадзілі, вось не зрабілі больш прывабным наш інвестыцыйны клімат. Чаму, напрыклад, вы не перастанеце там кашмарыць бізнес альбо там інвестараў з тым жа Мотор Січ, альбо, напрыклад, з тым жа людзьмі, якія просто выганяюць таму, што там не выконваюць, як кажуць чыноўнікі, інвестыцыйных абавязкаў. Вось, напрыклад, там у Дзяржынску кар'ер забралі ў чалавека на 3 мільёны даляраў, так? Засыпалі, таму што была нейкія там, як адзін чыноўнік кажа, зноў гэта справа да Румаса і да Лукашэнкі, як ёсць нейкія там дрэнныя рэчы, там трэба забраць кар'ера альбо там спагнаць з бізнесменаў нейкія грошы, яны кажуць, вось гэты казаў. Ведаеце, ну я шмат думаю, што Лукашенко шмат чаго робіць, але ён не будзе спаганяць альбо забіраць бізнес у прыватных людзей, які варты там 3-5 мільёнаў даляраў. Гэта толькі выключна чыноўнікі мясцовага ўзроўню, плюс нейкія там, можа быць, тыя, якія крышуюць з сілавых структур. І гэтым трэба даць по насу. А каб гэта зрабіць, трэба радыкальна зменшыць функцыі гэтых самых чыноўнікаў, каб і добра ведалі, за што яны адказваюць. Памятаеце, быў такі замміністра эканомікі Андрэй Тур, які зноў у размовах казаў, што калі мы зменшым, напрыклад, функцыі чыноўнікаў з пункту гледжання там дзяржаўнага кіравання цэнамі, там ліцэнзіявання, кантролю, тады можна будзе скараціць там да 40% чыноўнікаў самога апарату. Вось гэта шлях да таго, каб Беларусь была іншай. Шлях да незалежнай, суверэннай эканомікі, якая будзе дыверсіфікавана, а не та, якія зноў, як кажуць, мы тут кажам пра дыверсіфікацыю, пра незалежнасць ад Расіі, а Міністэрства фінансаў у поўным складзе едзець у Маскву і зноў просіць гэты крэдыт. мільярд даляраў. Зноў просіць там магчымасць размяркоўваць у расійскіх рублях аблігацыі, таму што няма грошаў на таго, каб абслугоўваць доўг. Ну так вы ж вызначыся, як кажуць, альбо крэсцік надзеяць, альбо там трусы зняць.
Ярослав, на заканчэнне пытання да вас палітычнае. Ўсё ж таки вы чалавек блізкі да палітыкі. Зусім блізкі. Зусім блізкі, да, сябра партыі Не. былі, кандыдат прэзідэнты былі, так што ведаеце. Тое, што Румаса прызначылі, фактычна прызначылі, раз прадставіла Качанова яго апарату Саўміна, без узгаднення яго кандыдатуры і ухвалення яго кандыдатуры палатай прадстаўнікоў. Гэта парушэнне заканадаўства ці не? А палата гэта хто? Людзі, якія добровольна адмаўляюцца ад таго, каб выконваць абавязкі свае ад сваіх функцыяў, якія грошы атрымліваюць адміністрацыя прэзідэнта, гэта не парламент, гэта просто палата, дэпартамент по таму, як каб узгадняць і адабраць, як кажуць, там нейкія указы альбо дэкрэты прэзідэнта. Таму у Канстытуцыі ж прапісана такая вот. Конституції написано 13 вось артыкул, які кажа, што ўсе формы ўласнасці роўныя. І вось калі спадар Румас, новы ўрад, будзе выконваць артыкул 13 Конституцыі, я буду сам аплядаваць гэтаму ўраду. Дзякуй вялікі. Ярослав Романчук, Зміцер Лукашук працавалі для вас у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мы абмяркоўвалі, ці варта чакаць нечага касмічнага ад Румаса і яго новай каманды амаложанай. Ну, як выглядае па выніку нашай размовы, не варта асабліва нічога чакаць. Дзякуй вялікі. А 17-й гадзіне у нас в эфіры фінансавы аналітык Вадзім Іосуп. І з фінансавага пункту гледжання абмяркуем гэтае новае прызначэнне. Слухайце Еўрарадыё.